Перарэзаная синяя стужка знаменуе укараненне новых стандартаў у абслугоўванні аўтамабілістаў Брэсцкай вобласці. Першымі з імі знаёмяцца ганаровыя госці новай АЗС. Акрамя дызельнага паліва 92 і 98 бензінаў, «Газпромнафта» рэалізуе прэміяльнае паліва новага пакалення – G-Drive. У нас G-Drive, цена такая, как не 95, но качество, ускорение двигателя, поршневая система, нагара нет полностью. Также экономия бензина. Яшчэ одно прынцыповае адрозненне станцыі «Газпромнафта» ад іншых – рэжым постоплаты. Быстро он подъезжает, пистолетчик ему говорит, сколько вам нужно в бак. Он же проговорит все стандарты. У нас есть такая скидка, да? У нас акция. И потом он заправляет, вы идете платить. Вы заплатите, потом приходите, у вас бак уже там 60-20 литров заправлен. Вы можете спокойно подъехать, стать на стоянку, пойти взять себе, попить кофе. І нават кава тут не такая, як у іншых. На вачах клієнта самыя сучасныя нямецкія кофемашыны у драйв-кафе ператвараюць зерне ў розныя віды духмянага напітка. Тут жа свежая выпечка з Германіі, хот-догі і гатовыя стравы. У магазине, акрамя харчовых прадуктаў і напіткаў, шырокі асартымент спецыяльнай прадукцыі для аўтааматараў. Акрамя таго, бясплатныя дадатковыя сервісы – мыццё шкла і фар, падкачка шын. Першых кліентаў доўга чакаць не прыйшлося. Новую якасць у абслугоўванні ацанілі адразу ж. Намного удобнее. Это как за границей. Я вот был в Германии, Польше, там все заправки такие же. Так что вообще классно. Замечательная заправка, отличное обслуживание, прекрасные бонусы, замечательно, что они есть всегда. Спасибо большое. Спасибо большое. З'яўленне АЗС «Газпромнафта» – падзея агульнагарадскога маштабу, упэўнены кіраўнік Брэста Александр Рагачук. Облагорожен, переведен в порядок уголок нашего города, который был не в очень презентабельном состоянии. Событие, потому что мы получили нового оператора, соответственно, получили конкуренцию и борьбу за качество. Будем заинтересованы и дальше в таких хороших инвесторах. Адначасова на станцыі могуць запраўляцца 4 аўтамабілі. Для зручнасці вадзіцеля і буйнагабарытнага транспарту асобна размешчана хуткасная двухбаковая палівараздатачная колонка. Для аўтаўладальнікаў тут дзейнічае праграма лаяльнасці «Разам з намі». Для карпаратыўных кліентаў магчымасці разліку праз паліўныя карткі «Газпромнафта». И гэта только початок. Я думаю, мы еще будем здесь развивать и продолжать, и удивлять вас всех, потребителей, и работать только на потребителей. Адрес АЗС «Газпромнафта» в Бресте, улица лейтенанта Рабцева, 39.